Вітаю, гэта Пік Свабоды. Мы падсумоўваем галоўныя падзеі тыдня. З вами ў празе Дмітрий Гурневич. Сёння ў нашым выпуску мы пагаворым пра візіт Александра Лукашэнкі ў Паўночную Карею. Што ён шукаў у самай зачыненай краіне свету. Абмяркуем з Віталём Цыганковым святкаванне Дня волі і месца гэтай даты для беларусаў і палітыкаў, бо не ўсе дэмакратычныя палітыкі звярнулі на Дзень волі ўвагу. Спецпасланнік Трампа па Беларусі Джон Коул заклікаў Літву да дыялогу з Лукашэнкам. Ці пойдзе на гэта Вільня? Гэтае пытанне я абмяркую з літоўскім палітычным каментатарам Вітаўтасам Бруверасам. А мы пераходзім да першай тэмы. Да апошняга часу Беларусь і Паўночная Карэя былі ніяк не цікавыя адна адно. Амбасада КНДР у Беларусі адкрылася ў 16-м годзе, амбасадар з'явіўся ў 19-м, але практычна пасольства так і не запрацавала. Амбасады Беларусі ў КНДР увогуле няма. Дарэчы, у Паўднёвай Карэі беларускае пасольства ёсць. Лукашенко нават у 97-м годзе нанёс у Сеул афіцыйны візіт. А з Паўночнай Карэяй гандлёвыя і палітычныя адносіны былі на мінімальным узроўні. Аднак здарыліся падзеі 20-го году і ўсё пачало мяняцца. КНДР падтрымала Лукашэнку. Калі яшчэ працягваліся пратэсты 3 лістапада таго году, паўночна-карэйскі амбасадар уручыў даверчыя граматы уладару Беларусі. У верасні 23-го году пасля візіту ў Расею кіраўніка КНДР Кім Чен Іна Александр Лукашенко прапанаваў Владзіміру Пуціну падумаць і аб супрацоўніцтве недзе на траіх. На яго думку, кавалак працы і ў Беларусі там знойдзецца. І вось праз 3 гады адбыўся афіцыйны візіт Лукашэнкі ў Пхэньян. Давайце разам паглядзім, як Лукашэнку ўжо праводзілі з Паўночнай Карэі дадому. Краіна мары Лукашэнкі. Так пра гэты візіт напісаў мой калега Валер Карбалевіч з Радыё Свабода. Тэкст прачытаць вы можаце на нашым сайце свабода.орг. А да мяне далучыўся мой сённяшні госць, гісторык і палітычны глядальнік Евген Красулін. Вітаю, Евген. Дзень добры. Спадар Евген, скажыце, на вашу думку, навошта Лукашенко увогуле лятаў у Пхэньян? Тут зноўку, калі мы паглядзім на сітуацыю, у якой зараз знаходзіцца ягоны рэжым, мы побачым, што яму просто неабходны падобныя візіты, каб прадэманстраваць, што ягоны рэжым знаходзіцца зусім не ў ізаляцыі, што ёсць краіны, дзе яго прымаюць, прычым прымаюць на такім адносна высокім узроўні. І зноўку дзеля таго, каб была карцінка, дзеля таго, каб навінныя розныя агенцыі і аналітычныя рэсурсы былі забітыя аналізам, што ж там адбылося, паўсюль гучала ягонае прозвішча, і вось у гэтым ужо неблагі профіт для яго і для, уласна кажучы, ягонага рэжыму. Давайте зараз я прапаную паглядзім невялікі фрагмент інтэрв'ю украінскага палітолага Віталія Портнікава майму калегу Юрію Даркахрусту. Якраз такі ён гаворыць сваю версію пра гэты візит, а пазней мы зноў з вами вернемся ў студыю. Я думаю, що, по-перше, в Росії могли сказати, що поїхав, щоб порадувати Кім Чен Іна, що у нього є, принаймні, гості, тому що до нього ніхто не їздить. Неприємно бути керівником суверенної держави і ніколи нікого не зустрічати в аеропорту. Пам'ятаєш, як його дідусь Кім Ір Сен постійно когось зустрічав з серйозних лідерів? Хай навіть соціалістичних країн, але це були фігури. Йосип Брос Тіта, Ніколай Чаушеску, лідери В'єтнаму, лідери Китаю. Тобто Північна Корея виглядала державою, принаймні з точки зору постійного приїзду до неї керівників, скажімо так, середніх держав. Жоден з керівників Радянського Союзу, як ти знаєш, до Північної Кореї ніколи не приїздив. Перший був Путін. І з тієї точки зору Путін міг попросити Лукашенка, що він зробив приємне Кім Чен Іну, просто з точки зору подяку за снаряди і за солдатів.
один момент. Інший момент може бути пов'язаний з американсько-білоруським діалогом. Як не дивно. Лукашенко може показати себе, чи хоче показати себе потрібним Трампу, що він із Кім Чен Іном може поговорити про якесь відновлення американсько-північно-корейських контактів. Я не думаю, що його про це просили, але він може взяти на себе таку ініціативу, вважати, що він от серйозна людина, з якою розмовляють американці, а він розмовляє з Північною Кореєю і таким чином сприятиме. Тому що ще один диктатор буде готовий плакатися в Трампову жилетку. Ну, щось таке, не знаю. Знову таки, вважати, що ці люди всі займаються якоюсь серйозною політикою, я б не став. Але мотиви можуть бути такого типу. Ну, версія така, што гэта Кіму якраз такі патрэбны Лукашенко. Як вы думаеце, ці ёсць у гэтым зерне рацыі? Так, у гэтым таксама ёсць зерне рацыі. Адзінае, што я б, конечно, не пагадзіўся, што вось там з 20-го года штосьці змянілася, што Путін папрасіў, ну, прыедзь ты да гэтага хлопчыка, пакажы, што ён там не адзін, што ён таксама прымае. Так, гэта таксама прысутнічае, але калі мы паглядзім на гісторыю, давядзецца ўсё ж таки прызнаць, што першым чалавекам, які адкрыў вось гэтую зорку Кіма для сусветнай палітыкі, гэта быў Дональд Трамп. Падчас сваёй першай кадэнцыі, калі ён нават, ну, там была мара падпісаць мірную дамову, прымусіць Паўночную Карэю адмовіцца ад ядравай праграмы. Вось, і тады Трамп нават казаў, што паглядзіце, гэта зусім не кепскі хлопец. Што зноўку перагукаецца так за гэтымі словамі Кола, які казаў, што вось звярні ўвагу, Александр Григорьевич, ты сядзіш у кампаніі, дакладней, ты апошні застаўся з кампаніяй кепскіх хлопцаў. І тут зноўку вось тое, што казаў спадар Портнікаў, тут можа быць свая рацыя, і гэта, дарэчы, вось першае, што ў аналізах візіту Лукашэнкі да Кіма пісалася ў міжнароднай прэсе, гэта тое, што ну, вось, Лукашенко выступае, можа выступаць, дэманструе сваю магчымасць выступаць як пасярэднік паміж Вашынгтонам і Пхеньянам. Як ён выступае ў ролі пасярэдніка паміж Вашынгтонам і Масквой. Канешне, гэта вельмі падымае асобу Лукашэнкі, но для Пхеньяна, для Кіма гэта крышачку так іншы варыянт. Зноўку, калі мы параўнаем узровень візіту, скажем так, узровень афармлення карэйскім бокам візіту Пуціна ў 24-м годзе і візіту Лукашэнкі вось цяпер, мы пабачым, што элементы тыя ж. Сустрэча ў аэрапорце, там дзеткі са сцяжкамі, гвардыя на белых канях і гэтак далей. Маштабы не тыя. Вось калі прыезд Пуціна, яго Кім сустракаў непасрэдна ў аэрапорце, тут быў дасланы віцэ-прэм'ер у аэрапорт, дзеткаў было меней, урачыстасцяў, скажем так, урачыстасці не такія маштабныя, нават калі вось некаторыя звярнулі ўвагу на спадарожнікавыя здымкі Пхеньяна і заўважылі, што транспарт не перакрываўся так, вось рух не перакрываўся так строга, як гэта было падчас візіту Пуціна. І зноў Лукашенко прилетел на адным самалёце, у Пуціна дэлегацыя, там недзе тузін, мне падаецца, самалётаў прилетела з ім. Бок бачна, хто тут галоўны. І бачна, каго ўспрымае Пхеньян як галоўнага. Галоўны ўсё ж таки гэта Пуцін, і зноўку заўважым, што тень гэтага чалавека ішла скрозь увесь гэты візіт. І у тым ліку гэта праявілася на відавоку, калі было вось гэта складанне кветкаў, і было сказано, што я ж ад імя Владимира Владимировича. Але вы бачыце, Евген, там на трыбунах ледзь не палова Беларусі сядзіць, ну там рэальна шмат людзей сагналі, і гэта робіць уражанне, вось паглядзіце, такая сустрэча. Это не проста прыехаў. Толькі калі мы бярэм у параўнанне, а ўсё ж, уласна кажучы, высвятляецца ў параўнанні. Мы бачым, што Лукашэнку там успрымаюць як малодшага партнёра. Усё ж таки гэта не самастойная фігура. Гэта, ну так, гэта ў чымсьці эмісар, гэта ў чымсьці, ну такі, не ведаю, кампаньён малодшы Владимира Владимировича. І далей мы можам ужо ступаць у сферу гіпотэзаў, тэарэтызавання, а што гэта было, дзеля чаго гэта рабілася. Ось, акрамя, скажем, картинкі, акрамя дэманстрацыі, што ўсё ж таки мы не выгнаннікі ў гэтым свеце, што у нас ёсць да каго прыляцець, нам ёсць каго прыняць у сваёй краіне вось такім размахам. Там могуць быць, канешне, ну зноўку гэта тэарэтычна могуць быць і свае
больш далёка ідучыя наступствы, далёка ідучыя стратэгіі, якія могуць стаяць за гэтым візітам. Но зноў, калі іх абмяркоўваць, мы можам гэта зрабіць. Так. Но гэта будзе тэарэтызаванне. Менавіта. Я просто хацеў таксама яшчэ перад пытаннем нагадаць нашым гледачам, што мы працуем у жывым эфіры. Вы глядзіце «Пік Свабоды», мы падсумоўваем галоўныя падзеі тыдня. Безумоўна, адной з галоўных стаў візіт Лукашэнкі ў Пхеньян. Евген, вось там якраз Лукашенко падпісаў дамову аб супрацоўніцтве, дружбе з Паўночнай Карэяй і сказаў такія словы, што гэта сяброўства, збліжэнне Беларусі і КНДР стварае зайздросную для іншых краін канкурэнцыю. Пра што ідзе гаворка? Няўжо Паўночная Карэя можа ўяўляць некую цікавасць у эканамічным плане для Беларусі? Калі рэалістычна ацэньваць, яны ж таксама шмат у чым залежаць ад Кітая. Яны, як Беларусь, скажам, залежаць у многім ад Расіі і як экспартная краіна, таксама і тут з Кітаем. Я б увогуле казаў ва ўсім. І тут якраз для Паўночнай Карэі ёсць інтарэс крышачку так пашырыць вось гэтыя свае магчымасці, крыху дыверсіфікаваць, нягледзячы на тое, што Расія, канешне, гэта таксама краіна, рэжым, які блізкі да Кітаю, якія займаюць тыя ж пазіцыі. Но ўсё ж такі хацелася бы таму ж Кіму прадэманстраваць, што не Кітаем адзіным мы жывыя. Што тычыцца эканамічнага складніку, тут адразу ніякай эканомікі за гэтым не стаіць, бо уявіць сабе нейкія эфектыўныя эканамічныя сувязі, эфектыўную супрацу паміж Беларусі і Паўночнай Карэяй вельмі і вельмі цяжка. Зірніце на той стан эканомікі, у якім знаходзяцца цяпер краіны. І зноўку, палітыка – гэта тое, што мусіць ісці ўваслед за эканомікай. Калі б яна сапраўды ішла ўваслед за эканомікай, мы б не мелі ніякіх стасункаў з Паўночнай Карэяй, бо там ніякіх інтарэсаў няма. Карэя нічога не можа прадставіць нам, што нам цікава з эканамічнага пункту гледжання. Зноўку, яна не можа заплаціць за тое, што мы можам прадставіць. Так што тут, я думаю, лагічна было б шукаць вось тыя матывацыі, якія стаяць за гэтым візітам і ўвогуле за умацаваннем сувязяў паміж рэжымам Лукашэнкі і паўночна-карэйскім рэжымам. У іншых сферах, гэта сфера хутчэй міжнароднай палітыкі, гэта вось гэтая маральная падтрымка адзін аднога, што вельмі істотна, без якой вельмі цяжка ўтрымацца. І плюс, магчыма, гэта нейкія стратэгіі, звязаныя з вайсковай супрацай, а дакладней, звязаныя, можна казаць, з падзелам роляў у рамках вось гэтай, такой міні-восі зла Расія, Паўночная Карэя, рэжым Лукашэнкі. Вось тут можна зноўку знайсці некаторыя моманты, якія могуць стаяць за гэтым візітам, і галоўнае, што можа быць вынікам гэтага візіту па выніку. Но зноўку гэта будзе даволі тэарэтычна, тут можна назваць некалькі сцэнараў. Адзін будзе аптымістычны, аптымістычна гэта калі гэта скончыцца чыста карцінкай, чыста дэкларацыяй. Дамова аб сяброўстве мы бачым, што мы можам адрознага ўбачыць у той інфармацыі пра гэтую дамову, якая трапіла ў СМІ, у параўнанні з тым, што там падпісвалася Зімбабве, Аманам, чым там яшчэ Тунісам, чым-небудзь яшчэ. Вось тая ж дэкларацыя, тыя ж сферы, гэта медыцына, там ахова здароўя, будаўніцтва можа быць, машынабудаванне можа быць. Тут гэтыя блокі могуць з'яўляцца, знікаць, нічога не зменіцца. Вось, зноўку звернем увагу, што даволі мала інфармацыі пра змест гэтай дамовы пра сяброўства. Вось калі Путін падпісаў у свой час, там усе чулі, што ўзаемная дапамога пры атацы, так на адну з краінаў-удзельніцаў тут такога не чуваць. Но пры гэтым цалкам імаверна, што там знаходзяцца у першую чаргу пытанне не тое, што бяспекі, я б не казаў, што гэтыя рэжымы так занепакоены бяспекай, колькі яны занепакоены развіццём сваіх магчымасцяў зрабіць кепска гэтаму свету, у першую чаргу дэмакратычным дзяржавам. Вось тут так, тут ёсць падмуркі, тут ёсць дзе развіваць вось гэтыя сувязі і як абцяжарыць жыццё
той же Европе, Европейскому звязу, тым же Злучаным Штатам. А як вось яны тут- могуць, Евген, што яны могуць зрабіць, каб абцяжарыць гэтае жыццё ў пытанні Значыць, бяспекі? вось глядзіце, калі бярем там па мадэлі рады эканамічнай узаемадапамогі, так, савецкіх часоў, тое, што СЭФ звалося, там кожная дзяржава была адказная за пэўную частку эканамічнага развіцця. Вось тут давайте уявім такое ж размеркаванне роляў і што кожная з бакоў вось гэтага траістага хаўрусу можа прапанаваць свой унёсак. Россия тут безумоўна лідар, Россия безумоўна координатор гэтых дзеянняў. Плюс Россия, у яе больш гучны і аўтарытэтны голас на міжнароднай арэне у сферы дыпламатыі. Плюс у России тэхналогіі вайсковыя у тым ліку і зноўку і касмічныя. І вось яна можа адыгрываць такую вядучую ролю. Што тычыцца Паўночнай Карэі. Паўночная Карэя, яна што можа ў першую чаргу прадставіць, мы бачылі на прыкладзе гісторыю з Украінай, гэта жывую сілу, гэта боепрыпасы. Снарады ў першую чаргу, артылерыя офігеть як развіта у Паўночнай Карэі. Вось гэта яна можа дапамагчы. Што можа Беларусь тут даць? Вось для Беларусі тут, дакладней для рэжыма Лукашэнкі, у першую чаргу гэта стратэгічнае размяшчэнне тэрыторый. Калі Карэя дала Расіі жывую сілу і боепрыпасы, рэжым Лукашэнкі даў сваю тэрыторыю дзеля атакі. Што ён можа рабіць і далей? Надаваць тэрыторыю Беларусі дзеля атакі і пагрозу суседзям. Плюс, мы бачым, як дзейнічае вось гэтая секта сведкаў гуманізму, якая змагаецца за зняццё санкцыяў, і бачым тут таксама размовы ідуць, што трэба зняць санкцыі. Вось рэжым Лукашэнкі можа адыгрываць ролю той шчыліны, якая дазваляе Расіі і Паўночнай Карэі абыходзіць санкцыі. Вось адна справа, калі тыя, хто ўвёў санкцыйны рэжым, зноўку Еўразвяз, Злучаныя Штаты, ім трэба сачыць, канцэнтравацца на адным кірунку. Мы увели супраць Паўночнай Карэі, сочым, каб там нічога не парушалася. Мы можам гэта рабіць. Но калі тут у змове удзельнічае яшчэ і Беларусь, вельмі цяжка адсачыць, што там, якія фінансавыя інструменты задзейснены, якія ідуць тавары падвойнага прызначэння праз, скажем, ужо адкрытую і свабодную ад санкцыю мяжу паміж Беларусі і Еўрапейскім звязам тым жа. І вось тут Беларусь з'яўляецца такой, даволі прывабнай тэрыторыі дзеля таго, каб і Расія, і цяпер Паўночная Карэя атрымлівалі свае кавалачкі вось ад гэтых плыняў падсанкцыйных для дзвюх гэтых краінаў тавараў. Зразумела, так, логіка? І далей мы увогуле, мы фактычна, вось утвараючы такі траісты хаўрус, кідаем выклік звычайным мерам стрымлівання, якія выкарыстоўваліся раней паасобку супраць паўночна-карэйскага рэжыму, супраць Масквы, супраць Лукашэнкі. Цяпер міжнародная супольнасць мае справу вось з гэтай гідрай, якая мае цяпер больш тэарэтычна, зноўку. Я кажу, гэта ўсё тэорыя. Гэта не факт, што такое ёсць, што такія пляны існуюць і што яны будуць ажыццёўлены. Но тым не менш мы мусім улічваць і такое. Евген. І вось тут зноўку Беларусь як? Вось гэтая плаціна, якую хацяць прыадчыніць, каб хлынулі падсанкцыйныя тавары. Вось дзеля гэтага, канечне, Карэя і Расія, яны ў гэтым вельмі зацікаўлены. І калі там будуць казаць, што ах, вось праз зняццё санкцыяў мы хочам адарваць Беларусь ад Расіі, Расія будзе казаць: welcome, хутчэй, больш, адрывайце, давайце, ламайце нас усе. Мы толькі дзякуй кажам, бо мы ўсё роўна будзем у адзінстве, і паспрабуйце цяпер мець справу не з асобнымі нашымі рэжымамі, а з адзінствам гэтых рэжымаў. Евген, там яшчэ падарункі былі прывезены Лукашэнкам Кіму, і сярод іх быў аўтамат. Давайте паглядзім коротка і вернемся. Все правильно. 다 정확히 하셨습니다. Оружием владеет Ким Чен Ын.
Я бачу, што ў сацыяльных сетках людзі шырока абмяркоўваюць, што ў Лукашэнкі вельмі моцна трэслася галава падчас гэтай сцэны ў прыватнасці. Але мяне больш цікавіць аўтамат і ўвогуле зброя. А Беларусь, на вашу думку, ўвогуле можа цікавіць нейкім чынам Паўночную Карэю? Бо звычайна ў Беларусі з такімі краінамі ізаляванымі, ізгоямі, як яшчэ іх называюць, вельмі такія бізнэсовыя праекты рэалізоўваюцца, звязаны, напрыклад, з пастаўкамі зброі. Ну, одна справа, калі, скажем, трэба паставіць зброю, не абавязкова, можа, беларускую, а можа, зброю нейкай іншай краіны, якая блюдзе свой імідж на міжнароднай арэне, пакуль яшчэ, скажем так, была. І тады яна выкарыстоўвае пракладку ў выглядзе таго ж рэжыму Лукашэнкі і праз яго ўжо пастаўляе тым рэжымам, тым сілам, якія знаходзяцца пад санкцыямі, з якімі ўвогуле абшацца не камільфо. Вось дзеля гэтага можна было выкарыстоўваць Беларусь. Тут я б хутчэй казаў не столькі практычнае, колькі сімвалічнае значэнне мелі гэтыя падарункі. Дарэчы, кім-то таксама свой падарунак прапанаваў. Там не штурмавая вінтоўка з оптыкай. Вось тут, дарэчы, звернем увагу на оптыку, тое, што Беларусь можа прапанаваць рэальнаму полю боя. Лукашенку падарылі саблю, наколькі я разумею, наколькі я ведаю. І такім чынам гэта падкрэслівае, што візіт быў арыентаваны не на эканамічныя сувязі, а візіт, у першую чаргу, ягоная вось гэтая сутнасць мілітарная, пагроза усім ворагам, і што мы будзем, вось мы разумеем адзін аднога, і мы будзем падтрымліваць адзін аднога, можа, не столькі ў эканоміцы, колькі вось у гэтай агрэсіўнай складаючай. Што тут адзін супакойвае, гэта тое, што Кім Чен Ын, калі ён узяў у рукі гэтую вінтоўку і пачаў узводзіць яе, не трэба ўсё, не буду вучыць, як рабіць слушна, хай памыляецца. Карацей, тое, што тыя маніпуляцыі, якія ён здзейсніў, яны не зусім эфектыўны. Яны могуць здорава нашкодзіць карыстальніку гэтай зброі. Не будзем ім падказваць у інструкцыях. Евген, глядзіце, для беларусаў сярэднестатыстычных Паўночная Карэя – гэта сімвал, не ведаю, сапраўды краіны-ізгоя, самаізаляванай у свеце краіны. Як Лукашенко хоча прадаць это беларусам? Як поспех, калі ён паехаў у краіну, пра якую беларусы ведаюць, што там яшчэ зусім нядаўна людзі былі ў такім голадзе, што елі кару з дрэваў? А хто вам кажа, што ён беларусам гэта будзе прадаваць? Шырока паказваюць пра гэта. Аўдыторыя гэта расейцы. І расейцы і былі ўвесь час гэтай мэтавай аўдыторыі. Там раней штосьці Лукашенко мог казаць, беларусакі, вы мае. Вось, цяпер у яго відавочна, для беларусаў у яго толькі крыкі, пагрозы, рэпрэсіі, а ён паказвае хутчэй расейскай публіцы, што вось, паглядзіце, я такі палітык, я не горш за вашага Владзіміра Владзіміровича магу дзейнічаць на міжнароднай арэне, вось, бачыце, і кім мяне паважае таксама. Так што тое, што там ён будзе прадаваць беларусам, гэта яму ў апошнюю чаргу трэба. Беларусы ў 2020 годзе яму казалі сыходзь, усё. На гэтым іхнія адносіны скончыліся, і далей гарантыя знаходжання Лукашэнка ва ўладзе знаходзіцца не ў Беларусі, а ў Расіі. Вось там трэба шукаць падтрымку яму. Вось той аўдыторыі трэба прадаваць і свой вобраз, і свае паводзіны, свае перамовы, што з кімам, што з расійскімі губернатарамі. А беларусы не, тут ні пры чым. І на фінал хацеў бы яшчэ пытанне задаць пра, зноў жа, чыста тэарэтычнае, гіпатэтычнае. З Пакістанам у Лукашэнкі не атрымалася прывозіць працоўных, але ўжо гучаць такія, это версіі, канешне, што, магчыма, Лукашенко быў зацікаўлены працаўнікамі з Паўночнай Карэі, которые працавалі б на беларускіх фермах, дзе беларусы не хочуць ужо працаваць за гэтыя смешныя грошы, которые ім прапаноўваюць. Ведаеце, тут я б, канешне, гэтую тэму выдзеліў увогуле ў асобную, не звязаную з гэтым візітам. Хоць, безумоўна, ёсць, і таксама на гэта звяртаюць увагу, ў Расіі даўно працавалі карэйцы яшчэ з 90-х гадоў, калі там жудасны голад накрыў гэтую краіну. Тут увогуле хутчэй праблема рабочай сілы для Беларусі, якая сапраўды паўстала вельмі востра, но не ад добрага жыцця. Гэта ідэя з 150 тысячамі пакістанцаў узнікла.
недарэмна паглядзіце у афіцыйных, скажем так, сюжэтах ўсё больш прысутнічаюць людзі, выхадцы там з краінаў Афрыкі, каб прадэманстраваць, што гэтыя людзі могуць працаваць гэтак жа добра, як і беларусы. Вось зноўку тут беларусам дэманструюць, што вы не абавязковыя ў гэтай краіне. Калі што мы завезем вось з Афрыкі. З іншага боку, нават пры далейшых пераменах, пасля падзення рэжыму Лукашэнкі, не пытанне будзе. Я як гісторык гарантую, што падзенне рэжыму адбудзецца. Но потым гэтая праблема паўстане ўжо перад дэмакратычнымі ўладамі Беларусі і трэба будзе вырашаць. Вось гэтае пытанне, а дзе ўзяць працоўную сілу і як сабе паводзіць з гэтай працоўнай сілай, калі б гэта не было выклікам і пагрозай там для беларускай дзяржавы, для беларускага грамадства, для беларускай культуры і таму падобнае. Таму я кажу, што гэта хутчэй тэма асобная. Но гэта не выключае, што мы пабачым, вось як раней былі кітайцы на будоўлях, так будуць цяпер паўночныя карэйцы. І апошняе, скажыце, калі ласка, ці называючы Беларусь, як многія гэта робяць паўночныя Карэі Еўропы, гэта не перабольшванне, ці сапраўды у гэтай частцы свету Беларусь можа параўнацца з гэтай краінай? Нагадаю вам словы аднаго палітыка ў пачатку 20-го году, які казаў, што дзе масавыя рэпрэсіі ў Беларусі. Няма іх. Віктор Бабарыка гаварыў. Добра, што нагадалі. Дзякую, я думаю, усе здагадаліся. Праблема ў тым, што рэжым увесь час знаходзіцца ў развіцці. Калі ён спачатку нам падаецца цёплым і лямпавым, гэта не значыць, што праз некаторы час ён не пачне страляць у патыліцу, у курапатах. І вось рэжым Лукашэнкі, ён менавіта такі. Ён будзе і далей пагаршаць сітуацыю ў Беларусі. Гэта непазбежна. Гэта непазбежна пры захаванні гэтага рэжыму. А зноўку гэтаму паспрыяюць зняццё санкцыяў, легітымізацыя на міжнароднай арэне, зноўку тое, што робіць вось гэтая секта сведкаў гуманізму. І у выніку, канечне, Беларусь можа прыйсці да ўзроўню паўночнай Карэі, дзе ўсё грамадства мілітарызаванае, там служба праходзіць па 10 год у войску, дзе зноўку вельмі цяжка знайсці базавыя прадукты харчавання, дзе зноўку прывітанне таму, што завецца элітай беларускай цяперашняй генералаў могуць у стылі вось гэтых мегазлодзеяў з бандыяны скормліваць піраньем у акварыумах. Вось гэта тое, да чаго можа развіцца рэжым. І зноўку вось кажуць, як гэта можна зрабіць, калі ёсць інтэрнэт, калі ёсць магчымасць распаўсюджваць інфармацыю, атрымліваць яе. Лёгка такія практыкаванні праходзяць. У Іране ўжо амаль месяц няма, больш за месяц няма інтэрнэту. У Маскве ставіліся эксперыменты па адразанні масквічоў ад інтэрнэту, ўсё прайшло добра. Канешне, страты эканамічныя ёсць, но рэжымы, што ў Паўночнай Карэі, што ў Расіі, што ў Беларусі, гэта не пра эканоміку. Гэта зусім пра іншыя рэчы. І тут вось гэтыя іншыя рэчы, якія цікавяць у першую чаргу, ставіць грамадства гэтых краін у вельмі невыгадны стан і робіць жыццё гэтых грамадстваў развіццём ад кепскага да горшага. Так што мы цалкам можам апынуцца так у стане Паўночнай Карэі. Гэта быў гісторык і палітычны глядальнік Евген Красулін. Дзякуй вялікі вам, Евген. Дзякуй вам. Працягваецца наша выданне, пераходзім да чарговай тэмы. 108-ю гадавіну абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі адзначылі на гэтым тыдні беларусы ў розных краінах свету. Дзень волі ўжо традыцыйна стаў святам, якое яднанне беларусаў на глебе незалежнасці, дэмакратыі і беларускасці. Але было нямала палітыкаў, якія праігнаравалі згадку пра гэты дзень у сваіх і сацыяльных сетках і не адзначыліся публічным святкаваннем. Сярод іх, напрыклад, ужо згаданы раней Віктор Бабарыка, Марыя Калеснікава, Сергей Ціханаўскі. Ці стане 25 сакавіка адзіным сімвалам для ўсіх, у тым ліку так званых неафітаў, якія далучыліся да дэмакратычнага руху пасля 2020 году? І што гэты дзень увогуле значыць? Ці значыць нешта яшчэ для беларусаў? Такое пытанне я задаў палітычнаму аглядальніку Віталю Цыганкову. Безумоўна, я думаю, свята 25 сакавіка заўсёды значыць для беларусаў і для новага пакалення, для старога, але
Гэта такая рэч, якая не даецца аўтаматычна. Аўтаматычна даюцца тыя веды, якія, ну, скажем, укараняюцца ў школе, далей у інстытутах, якія падтрымлівае улада, якія гучаць з кожнага тэлевізара, з кожнага праса, што называецца, з кожнага інтэрнета. Веды пра 25 сакавіка і пра БНР сённяшнім беларусам не даюцца вось такім чынам. Гэта все-таки інфармацыя альтэрнатыўная, якая сыходзіць з дэмакратычных сродкаў масавай інфармацыі, са сродкаў, якія зараз пераважна знаходзяцца за мяжой. І пэўны момант, ну, нават в падручніках ясна, што не абміналі тэму БНР, і мы памятаем афіцыйнае дазвол на святкаванне 100-годдзя БНР у 18 годзе, і калі афіцыйна сабралося ў Менску десяткі тысяч людзей. Але зараз, безумоўна, сітуацыя іншая, і тут оно не можа падтрымлівацца аўтаматычна, так як в любой дзяржаве падтрымліваюцца нацыянальныя святы менавіта на дзяржаўным узроўні. Таму свята БНР – гэта вынік всіх нашых намаганняў у інфармацыйнай сферы, у сферы, ну, скажем, адукавання людзей. Само па сябе, калі пра гэта забыцца, калі пра гэта не нагадваць, калі гэта не адзначаць, яно можа і забыцца новым пакаленнем, можа забыцца тымі людзьмі, якія і, так сказать, і так не мелі шмат ведаў пра гэта. Так што вось тут такая рэч, што гэта все на нашай з вамі долі, маецца на ўвазе тых сродках масавай інфармацыі, тых людзей, якія займаюцца альтэрнатыўнай, скажам, гістарычнай адукацыяй, якая адрозніваецца ад афіцыйнай, якая пануе сёння ў Беларусі. А што азначае маўчанне тых палітыкаў, хто не выказаўся або праігнараваў дзень волі? Хацелось бы сказаць, што гэта проста выпадковасць, так бывае, но, на жаль, я думаю, гэта не так. Я так сказаць не магу. Гэта, безумоўна, нешта азначае. Калі і Калеснікава, і Бабарыка возьмем іх, калі яны ўжо ўвайшлі ў беларускі кантэкст, зыходзячы з тых інтэрв'ю, якія яны далі, відавочна, што яны ўжо сочаць за беларускай прэсай, за незалежнай прэсай, за палітычным жыццём па гэты бок мяжы, скажем, который адбываецца не ўнутры сённяшняй Беларусі, то, безумоўна, яны не маглі абмінуць всей той падрыхтоўкі інфармацыйнай і арганізацыйнай, якая вялася вакол 25 сакавіка, які вёл іх, ну, скажем, як сказаць, калега па несчасцю, былы палітвязень Павел Северынец. Вось, і тое, што яны ў гэты дзень, ну, допустим, ім бы гэта не так самім цікава, но яны маглі бы адзначыцца палітычна, хоць, можа быць, душа і не ляжыць, там, ці гэта не здаецца такім святам, як там для мяне, который адзначае гэта з 89-го года, так, в той ці іншай форме. Ну, напрыклад, все роўна, калі яны вайшлі ўжо беларускую палітыку, хтосьці раней, хтосьці пазней, а варта ўзгадаць, што, як сваім інтэрв'ю сказаў Віктор Бабарыка, ён сказаў, жыве Беларусь яшчэ, ну, задоўга до 20-го года, боюсь сказаць дакладна год, калі это было ў 14-м годзе, так, ён расказваў інтэрв'ю, і тады яго былі праблемы, як у кіраўніка Белгазпромбанка, бо ён на адной з імпрэзаў сказаў, жыве Беларусь. І то бок, што ён пра гэта не ведае, гэта малаверагодна. Значыць, яны ведалі, падрыхтоўку бачылі і вырашылі ніяк не адзначаць в сваіх сацыяльных сетках гэты дзень. Значыць, так, гэта пра штосьці кажа. Пра што гэта кажа? Ну, мы можам толькі меркаваць, што сапраўды такім чынам яны хочуць неяк адасобіцца ад тых людзей, ад тых палітычных сілаў, якія, ну, так, скажем так, шырока, зацята, глыбока адзначаюць 25 сакавіка. Яны сваім неўдзелам в гэтым, напэўна, хочуць сказаць, што мы трошкі іншыя. У чым гэта іншасць будзе праяўляцца, мы, напэўна, паглядзім. Але, ну, вот моя асноўная думка, што я бы не сказаў, што гэта нічога не азначае. То, што яны прамаўчалі і ні словам, ні духам, ні адным словам, ні адной карціны, ні адным малюнкам не адзначылі 25 сакавіка, гэта все-таки пэўны палітычны знак, і мы павінны гэта сёння вось зацвердзіць і канстатаваць.
Гісторык Алеся Смалянчук падчас лекцыі на Дзень волі ў Варшаве расказаў, што беларускія палітыкі ў 18 годзе, маецца на ўвазе мінулага стагоддзя, таксама былі перасвараны, але многіх з іх яднала все-таки ідэя беларускай незалежнай дзяржавы. Ці сёння для беларускіх дэмсіл існуе такая глеба, якая яднае незалежна ад рознагалоссяў? Не, ну что казаць, безумоўна, есть такая глеба. Тая ж самая, про што вы сказалі, незалежная Беларусь, гэта абсалютны кансенсус, абсалютная згода, які б не былі сёння палітыкі, да нават не толькі па гэты бок мяжы, які выражаюць, але і па той бок мяжы. Яны все выступаюць за незалежную, суверенную Беларусь, самастойную ў сваіх рашэннях. Іншая справа, што ў гэта ўкладае Лукашенко? Адно, колькі разоў ён сказаў пра суверэнітэт, я памятаю калісьці Олег Трусов, старшыня ТБМ, ён кажа, што падбіраў цытаты Лукашэнкі за незалежнасць і суверэнітэт, іх там аказалось намного больш, чым там некалькі яго славутых цытатаў супраць, які ён гаварыў там пачатку 90-х. Так што в дадзеным выпадку гэта безумоўна кансенсус. Іншая справа, што далей трошкі пачынаецца ўжо рознагалосся в любым іншым пытанні, якой павінна быць гэта незалежная Беларусь, з кім яна павінна быць, там, ці з Расіяй, ці з Захадам, ці нейтральнай, ці там это фінляндызацыя, ці мостом, ці не мостом, а просто приналежить до заходней цивилизации, ці не мостом, а приналежить до русского мира. Вот уже пасля гэтага пачынаюцца рознагалоссі. Далей рознагалоссі пачынаюцца па любым іншым пытанні. Гэта ж абсолютно нормально, гэта ёсць і в Германии, і в Амерыцы. Мы часам нават не уяўляем, асабліва людзі, якія не сочаць за амерыканскай павесткай, што называецца, якія там страсці, калі думаюць, у нас нейкая палітычная культура слабая, я вам могу сказаць, што в Амерыцы намного все больш жорстка. Там і асабістыя нападкі, і ад біяграфіі да знешнасці, на все, што хочаш, нападаюць палітычныя супернікі. Асабліва там, калі пачынаецца нейкае абвастрэнне палітычнай сітуацыі, там ці як зараз вайна в Іране, то гэта набывае вельмі зацятыя формы. Не трэба думаць, што там беларусы, увогуле, у меня ўражанне, што беларусы больш мяккія, спакойныя, культурныя в гэтым сэнсе. Яны все-таки стараюцца трымацца нейкіх правілаў, в тым ліку нейкай прыстойнасці, калі параўноўваць з той жа Амерыкай, еўрапейскую культуру я тут в меншай ступені ведаю. Дарэчы, Віталя, ці павінны беларускія дэмакратычныя сілы браць узор з такіх амерыканскіх прыкладаў, што яны ўносяць у публічную дыскусію, якая з гэтага карысць? Не, безумоўна, не трэба, но людзі ж это ж людзі, это ж не механізмы нейкія запраграмаваныя на нейкія дзеянні. Хтосьці зрываецца на эмоцыях, хтосьці не умее па-іншаму, хтосьці так в жыцці паводзіць себе, чаму ён прыйшоў палітыку, будзе паводзіць себе па-іншаму. Ён такім жа чалавекам застаецца. Хтосьці, канешне, больш разумны, разумее, умее аддзяляць, як я кажу, напрыклад, я ніколі не спрачаюсь з людзьмі, я спрачаюсь з ідэямі. Так, не кожнаму гэта ўдаецца, да? Спрачацца з людзьмі больш, скажем, цікава, можа быць, больш зацята, больш канкрэтна, там можна на человека напасці, спрачацца з ідэямі, это трэба мець пры всім тым пэўны, скажем так, падрыхтаванне і пэўны інтэлектуальны ўзровень і пэўныя веды. Таму гэта не кожнаму падабаецца. Так што в дадзеным выпадку не трэба браць прыклад з Амерыкі. Безумоўна, еўрапейская палітыка, она больш мяккая, прыстойная, спакойная, чым амерыканская. Да і ввогуле, скажем, такой, не то что лад жыцця, а менавіта падыходы да жыцця в Амерыцы больш жорсткія, традыцыйныя. Это было, пра гэта все мысляры пісалі, якія Амерыку, там, ад Алекса да Травіля, якія Амерыку наведвалі. Так што в дадзеным выпадку нічога нового, просто зараз сацыяльнымі сеткамі, скажем так, негатыўныя нейкія працэсы в міжчалавечых адносінах толькі пагоршыліся. Людзі, карыстаючыся тым, што нельга сказаць чалавеку твар у твар, але могуць сказаць это праз сацыяльныя сеткі, плюс паддаюцца нейкай масавай, не то што модзе, а трендам, бегуць за трендамі і могуць, так сказаць, бачыць, што раз это дазволена, то і мне это дазволена. Все гэта, безумоўна, пагаршае культуру дыскусіяў. Што да нас, беларусаў, то, я думаю, што дыскусіі пра нейкія шляхі развіцця, безумоўна, павінны быць. І, конечно, у меня выклікае нейкую горыч і сум, калі дыскусіі пераходзяць на асабістыя, мы это весь час бачым. Напрыклад, самае зараз апошняе, што дастаткова даўно дыскутуецца, гэта там, палітыка дыалогу, санкцый альбо працяг жорсткага ціску і на рэжым і, скажем, ізаляцыі.
І іронія гэтай дыскусіі ў тым, што кожны з гэтых бакоў можна абвінаваціць у здрадзе Беларусі і здрадзе там дэмакратычным прынцыпам. Калі вы за санкцыі, то значыць вы аддзяляеце Беларусь ад Еўропы і тым самым кідаеце яе в бок Расіі, калі там кажа Пазняк. А можна сказаць, калі вы супраць санкцыяў, то значыць вы гэтым самым можа быць, дапамагаеце якраз Беларусі дапамагаць Расіі ў вайне, вы хочаце зняць санкцыі, гэтым самым Беларусь зможа дапамагаць Расіі ў вайне, Расія зможа праз Беларусь там ажыццяўляць нейкія пастаўкі. Так што гэтым вы таксама памагаеце Расіі. То есть кожнага прыхільніка кожнага з гэтых пазіцый можна абвінаваціць прарасійскасці і здрадзе інтарэсаў Беларусі. Вось такую дыскусію я, скажем, мягка не вельмі люблю. Беларуская пазіцыя раней была адной з яе мэтаў. Ці сёння трэба вось да гэтага імкнуцца, ці кожны проста няхай сам займаецца сваім і не замінае іншым? А давайте я задам пытанне, ну, скажем так, параллельное, которое может высветліць мою пазіцыю. А ці была нейкая крытыка Ціхановскай у жніўні, там, верасні 2020 года? Ці было нейкае раз'яднанне? Фактычна не было, правда ж, все былі едныя. І вось у гэтым адказ на пытанне, бо калі ёсць нейкая, ну, намёк ці нейкая надзея на перамогу, тады все аб'ядноўваюцца, тады все імкнуцца да адной мэты, і, ну, удаецца гэта. Гэта ўдавалася там і ў 2020 годзе, гэта, в прынцыпе, ўдавалася і ў 2001 выбраць з 5 кандыдатаў годных аднаго адзінага кандыдата, бо змаглі пераступіць пра сваё, бо бачылі, ну, магчымы патэнцыял для, ну, нейкага поспеху, не скажам, там, перамогі. А калі, ну, все развал, калі людзі не бачаць, што бліжэйшы час можа быць нейкі поспех, няма стымула аб'ядноўвацца, кожны цяне коўдру на сябе, кожны, ну, некаторыя проста разумеючы, што зараз няма сэнсу і стымулу, некаторыя проста за тых жа сваіх псіхалагічных якасцяў, якія в час X яны, можа, прыхоўваюць і працуюць дзеля агульнай справы, а калі бачаць, што, ну, няма такого часу X, ну, чаго тады себе стрымліваць? Тады можна дазваляць і крытыку, і ўсё, і нават грамадская атмасфера мяняецца. Хто мог дазволіць, я кажу, крытыку там Ціхановскую в жніўні 20-го, хотя, может быть, можно было за что, але ці верасні, все были об'яднаныя, все хотели, вот-вот мы зараз скинем диктатуру, не будем крытыкай перашкаджаць, не будем, ну, нават никому это в голову не прыходзіла, всім хацелася працаваць на агульную справу. Только як бачыць, што перамога даволі далёка і няма нейкіх канкрэтных, ну, скажем, шляхоў да яе, пачынаецца раздрай, разгул, вось, і іншыя нехарошыя словы, якія я не хочу ўжываць у эфіры. І гэта вось сумна, але дастаткова, ну, вытлумачальна. Віталій, апошняе пытанне. Ці свята Дзень волі, яно павінна быць чымсьці накшталт пытання, напрыклад, украінцаў чый Крым, каб зразумець, з якімі каштоўнасцямі перад намі чалавек, палітык, напрыклад? Ну, тут, калі чалавек, ну, сяляк падтрымлівае 25 сакавіка, ну, ясна, што ён за незалежнасць Беларусі, але што гэта, ну, азначае? Ці ён, можна ж павернуць таксама па-рознаму, ці ён проста за вось гэтую, скажем, несавецкую Беларусь, за той шлях, які быў стварэнне незалежнай дзяржавы, ішоў праз БНР, а ён менавіта за гэта, і савецкі, як бы, ўжо гістарычны перыяд дастаткова крытычна да яго ставіцца, не ўспрымае, можна і так, калі ты кажаш за 25 сакавіка, то пераважная большасць тых, ну, менавіта ідэйных людзей, якія прыходзілі, адзначалі, калі ў Менск выходзіла, можа быць, 500 000 чалавек кожны год, не так шмат, гэта вот людзі былі менавіта такога складу. Калі просто сказаць, што вы за 25 сакавіка, то значыць вы за незалежнасць, то гэта, ну да, многія з гэтым пагадзяцца, а калі сказаць, раз вы за 25 сакавіка, значыць вы за тыя канкрэтныя палітычныя падыходы, і вы за праеўрапейскі шлях Беларусі, і вы за, скажем так, адмаўленне даволі радыкальнай савецкай спадчыны, то тут ужо многія скажуць, ну не, тады мне это 25 сакавіка не вельмі падабаецца. То есть ён можа быць як і аб'яднаўчым сімвалам, калі проста казаць, раз вы за незалежнасць, за першую незалежную
дэ-факта юрыдычную беларускую дзяржаву, якая ўзнікла 25 сакавіка, тады да. А калі вы за канкрэтныя, умоўна скажем, ідэалы 25, можна ж нават і згадаць, што большасць тады палітыкаў, якія абвесцілі 25 сакавіка 18 года, былі сацыяльнага, сацыял-дэмакратычнага, нават стылістычнага накірунку. Ясна, што это был адбітак цяго часу. Але вот зараз люди, якія, может быть, не прихильники левых идей, мягко скажем, они могут сказать: ой, не, это не наше, мы не хотим за социалистов быть. То бок, вот я подкресливаю, что такая дата не абавязкова можа несці толькі аб'яднаўчы нейкі ресурс. Але калі ставіць ее больш рэзка, больш востра, это кедаеце там с феминизмом. Вот калі вы просто за правы жанчыны, 99% скажуць так, я в этом сэнсе за. А калі уже конкретно, сучасны фемінізм мае больш конкретныя палітычныя там патрабаванні, там за, умовно скажем, за палестынцаў, за мігрантаў, за ЛГБТ и так далее, больш такую вузкую палітычную праграму, то тады многія скажуць: нет, я за правы жанчынаў, но не за фемінізм сучасны. І таксама будуць мець рацыю в гэтым сэнсе. Дзякуй вялікі. Гэта быў палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Спецпрадстаўнік амерыканскага прэзідэнта Дональда Трампа па Беларусі Джон Коул заклікаў Вільню да дыялогу з Менскам і аднаўлення транзіту угнаення праз Літву. У інтэрв'ю літоўскаму нацыянальнаму транслятару ЛРТ, апублікаваным сёння, Коул сказаў: «Трэба сесці і размаўляць. Калі не атрымліваецца, тады устаеш і сыходзіш. Але я спадзяюся, што Літва пагодзіцца на двухбаковы дыялог на ўзроўні віцэ-міністраў замежных справаў. Трэба ухіліць перашкоды, якія замінаюць жыццю па абодва бакі мяжы». Канец цытаты. Нагадаем, што на гэтым тыдні беларускі бок пачаў ужо вяртаць Літве фуры, якія там знаходзіліся з канца кастрычніка мінулага года. Гэта стала магчымым пасля сустрэчы Коула з Лукашэнкам. Дзяржаўны мытны камітэт Беларусі заяўляў пра 1900 адзінак такога транспарту ў Беларусі. Літоўскія фуры затрымалі летась у Беларусі ў адказ на рашэнне Літвы закрыць дзяржаўную мяжу з прычыны пастаяннага прылёту з Беларусі паветраных балёнаў з кантрабандай. Ці магчымы дыялог Менскай Вільні і як гэтыя словы Коула ўспрынялі ў Вільні? Пра гэта я спытаў літоўскага палітычнага глядальніка Вітаўтаса Брувереса. В Вильнюсе воспринимают это слова по-разному. Конечно, высочайшие политические лица, в первую очередь президент Науседа, он тут на днях тоже публично признал то, что было очевидно и о чем было можно догадываться уже давно, что этот так называемый спецпосланник президента США Трампа, что он не то что давит на официальный Вильнюс, но предлагает официальному Вильнюсу, спрашивает официального Вильнюса о возможности, чтобы Вильнюс начал какой-то политический диалог с режимом Лукашенко. Так президент это наконец и публично признал, сказал это публично, но сказал сразу, что он категорически эту идею сказал, что это невозможно, что Литва не может этого делать, потому что Литва член Евросоюза, и Евросоюз продлил санкции, потому что мы понимаем, что главная тема этого экономического, так называемого политического диалога, это отозвать все санкции, начать экономическое сотрудничество с белорусской диктатурой. Так вот, так президент занял такую категорическую позицию. Но вот после этого публичного уже интервью Коула и литовской медиа, который показалось вот тут вот совершенно недавно, первые реакции других лиц, например, главы парламента и одного из главных лидеров правящей партии, главной социал-демократов, Йозеса Оликаса, он так говорит, что технические какие-то возможности, технические переговоры по техническим вопросам, они возможны и, скорее всего, будут, а потом, в зависимости от
этих технических переговорах, потом может быть какие-то политические контакты. Тут совершенно очевидно, что часть правящей нашей политической элиты, она не хочет идти в прямую конфронтацию с Соединенными Штатами, и просто, если не уже готовится к каким-то политическим контактам на уровне вице-министров, то просто не знает пока еще, как реагировать и что делать. Оппозиционные партии, конечно, бывшие правящие партии, либералы и консерваторы, они как тут говорят англосаксы, freaking out, говорят о предательстве со стороны США, о совершенной невозможности делать то, что требует США. А со стороны правящей коалиции, там же есть политические силы радикально деструктивные, пророссийские, пролукашенковские, антиукраинские, антизападные силы, которые давно говорят и всегда говорили, что надо возобновить нормальные, они так называют, отношения с соседями, в первую очередь с Белоруссией. Так они, конечно, ликуют, и они усилят только давление на правящую верхушку, на лидеров социал-демократов и на Министерство иностранных дел, и на министра самого Будриса, чтобы он поломался и чтобы они поломались. Так вот, такая у нас неоднозначная и такая вот неоднозначная ситуация. Куда пойдет главный тренд, это очень пока сложно прогнозировать, но я бы прогнозировал, что какие-то, как называет Йозеф Оликас, технические контакты с Белоруссией, я думаю, начнутся, потому что слишком страшно будет официальному Вильнюсу так категорически отказать Соединенным Штатам, как, по его же словам, отказал президент Гітанас Наусєда. Здайлёгу не раз сказаў акурат Менск, і выглядае, што менавіта Лукашенка ціснуў на Коўла, каб той прымусіў або заахвоціў Літву да перамоваў з Беларусі. А навошта гэта трэба Лукашенку? Да, так, конечно, он и Коула, очевидно, и просил, чтобы он надавил на Литву. Тут разные треки, да. Один вот прямой такой шантаж и прямая агрессия, потому что бандитский менталитет и бандитское нутро этого режима, по-другому как, он не понимает, как по-другому действовать. И просил давить вот и американца, да, на Литву. И вот все это мы видим. Тут главное тут, как говорят американцы, big picture, да, потому что совершенно очевидно, что тут идет речь со стороны Соединенных Штатов не только о легитимации белорусского режима. Это такая меньшая часть большего плана, да, вообще про такую же самую легитимацию и такой же самый big deal и с российской диктатурой. Короче, с обоими нашими восточными некродиктатурами в общем пакете. Тут вот такой план. И очевидно, что все эти действия на белорусском направлении со стороны Соединенных Штатов, они согласовываются и с русскими, и с Кремлем. Я не верю в эти wishful thinking теории, что тут вот какой-то вот американцы так играют с Беларусью, потому что вот они имеют какой-то хитрый план
тут переманить больше Беларусь на свою сторону против России, как-то столкнуть обе диктатуры или разбить вот этот тандем Москвы и Минска. Нет, я не думаю. Я думаю, тут общий согласованный план Вашингтона, Минска и Москвы. Вот тут вот главная опасность, вот этот фронт. И как мы отстоим теперь, как мы будем сопротивляться этому общему давлению, я не знаю. Надеюсь, продержимся. Дзякуй вялікі, гэта быў літоўскі палітычны аглядальнік Вітаўтас Брюверіс. Важная падзея для беларускага жыцця ў Амерыцы адбылася на гэтым тыдні ў Мінеапалісе, гэта штат Мінесота. Там адкрыўся беларускі цэнтр. Чаму гэта так важна? Бо пасляваенная эміграцыя ў ЗША беларуская у свой час набывала шмат будынкаў для дыяспоры, будаваліся цэнтры, залы для культурніцкага жыцця, цэрквы, але тая дыяспора практычна ўжо адышла. І тое, што адбылося ў Мінеапалісе, сведчыць аб тым, як беларусы за мяжой яднаюцца і зноў ствараюць прасторы для сваёй супольнасці. Беларусы набылі двухпавярховы будынак, так ён выглядае зараз, за $300 000. Гэта відэа ініцыятара галоўнага фундатара Паўла Сакурца. Там, паводле планаў, ёсць апартаменты для часовага пражывання ўцекачоў з Беларусі, канферэнц-заля, каворкінг, офісы і цэнтр прыёму і адпраўкі гуманітарнай дапамогі. Такую дапамогу яны адпраўлялі беларускім ваярам ва ўкраіну. На цырымоніі 25 сакавіка выступалі Зенон Пазняк і бізнесовец, фундатар Павел Сакурэц. Давайте паглядзім, як гэты будынак выглядаў яшчэ 1,5 года таму. Паўтара года яго аднаўлялі, зноў жа за грошы беларусаў, пераважна Паўла Сакурца. Беларускі цэнтр у Мінеапалісе стаў яшчэ адным беларускім пунктам на мапе разам з грамадска-культурнай залай пры саборы святого Кірыла Тураўскага ў Брукліне, беларускім цэнтрам у Саут-Рывері, фундацыяй Крачэўскага ў Куінс, а таксама шэрагам прыходаў беларускіх цэркваў Нью-Джерсі і Нью-Йорку. Вы бачыце, як зараз выглядае гэты цэнтр. І на гэтым нашае выданне завяршаецца. Для вас у празе працаваў я, Дзмітрый Гурневіч. Дзякуй за тое, што вы былі разам з намі на працягу гэтай амаль што гадзіны. Таксама заахвочваю вас падпісвацца на наш канал, ставіць падабайкі пад гэтым відэа, пісаць каментары, задаваць пытанні. Дзякуючы вашай актыўнасці наша відэа змогуць пабачыць больш і больш людзей і самае важнае унутры Беларусі. Дзякуй вам за тое, што вы былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.